Шановне господарство, ви знаходитеся на акції з нагоди 39-ї гадовіни катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Гэтая акція беларусы праводзяць штогод, каб ушанаваць памяць ахвяраў трагедыі 1986 году і нагадаць, ядерная пагроза нікуды не знікла. Сёння гэта не толькі пытанне экалогіі, але і сродак шантажу і вайны. На працягу 3 дзесяцігоддзяў чарнобыльскі шлях адбываўся ў Беларусі, доўгі час сутыкаючыся з ціскам з боку дыктатарскага рэжыму Лукашэнкі. Пры гэтым Беларусь апынулася ў ліку краінаў, што найбольш пацярпелі ад аварыі на Чарнобыльскай АЭС. І дагэтуль наступствы катастрофы адчуваюцца ў жыцці людзей і ў прыродзе. Сёння мы таксама выступаем супраць новых пагрозаў. Размяшчэнне ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі і працы астравецкай атамнай электрастанцыі. Мы патрабуем вываду гэтай зброі і спынення працы небяспечнай АЭС. Чарнобыльскі шлях – гэта не толькі пра памяць, але і пра супольны клопат пра будучыню. Будзьма адказнымі і салідарнымі. З намі сёння знаходзіцца на плошчы Сергей Юхно. Мы запрашаем вас сказаць некалькі слоў, потому что вы, як ніхто, ведаете про наступствы. То, что происходит сейчас в Островце, то же самое повторение Чернобыля. И ведь Чернобыль не должен повториться снова. Поэтому весь мир должен подняться и как можно скорее прекратить эту чернобыльскую катастрофу снова. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, oh Lordy, I do believe that we shall overcome someday. We are not afraid. We are not afraid. We are not afraid. We are not afraid today. Oh, deep in my heart, oh Lordy, I do believe that we will live in peace someday. We walk hand in hand, the mankind, everyone together. We walk hand in hand. We walk hand in hand. We walk hand in hand today. Oh, deep in my heart, oh Lordy, I do believe that we walk hand in hand for peace. Thank you. Добрый дзень усім. Сёння я буду казаць па-паперцы, таму што ёсць пераклады на ангельскую мову і яны павінны супадаць. Так, мяне клічуць Вольга Караш. Я дырэктарка праваабарончай арганізацыі «Наш дом», беларускай арганізацыі ў выгнанні ў Літве. Наш дом двойчы вылучаўся на Нобелевскую прэмію міра ў 2024 і 2025 годзе. 11 кастрычніка 2024 года наш дом официально стал партнером международной кампании за ликвидацию ядерной зброи. Коалиции, якая так само была удостоена Нобелевской премии миру.
якая працуе дзеля глобальнага знішэння ядерных узбраенняў. Гэтае партнёрства мае вельмі глыбокі сімвалічны характар, бо менавіта ў гэты дзень Нобелевская прэмія міра была таксама прысуджаная японскай арганізацыі Хібакушы, якая аб'ядноўвае выжылых пасля атамных бамбаванняў Хірасімы і Нагасакі. Гэта падкрэслівае важнасць місіі ICAN і нашу працу ў прасоўванні ідэй ядернага разброення ў Беларусі. Канешне, мы вельмі ганарымся нашым партнерствам, але у той жа час я хочу шчыра сказаць, для мяне асабіста гэта гонар з вельмі вялікай гораччу. Я ніколі не думала, што нам, беларусам, нашаму дому, маім сябрам і мне асабіста даводзіцца займацца пытаннямі ядернага разбраення. На жаль, на пачатку 2023 года адбылося самае жахлівае, што толькі можа адбыцца. Беларусь атрымала на сваю тэрыторыю расійскую ядерную зброю. І мы, канешне, не можам з гэтым мірыцца. І ведаеце, вось зараз сімвалізм гэтага партнёрства з ICAN, які стаў разам побач з беларусамі, проста немагчыма пераацаніць. І я хацела б нагадаць, што ў мінулым годзе разам з сотнямі арганізацый па ўсім свеце мы нагадалі нашаму рэгіёну пра катастрофу і тое, што наступае у выніку ядернай вайны, і пра нашу агульную адказнасць прадухіліць падобныя трагедыі. Чаму ядерная зброя ў Беларусі небяспечная? Упершыню у гісторыі нашага рэгіёна з'явілася рэальная пагроза ядернай вайны. І, на жаль, трэба прызнаць, Беларусь стала краінай, якая прынесла гэта. На жаль, сёння, калі у нашым рэгіёне будзе выкарыстана ядерная зброя, яна будзе выкарыстана з тэрыторыі Беларусі супраць нашых суседзяў. Наяўнасць расійскай ядернай зброі на тэрыторыі Беларусі робіць нашу краіну мішэнню для прэвентыўных удараў. І гэта ставіць пад пагрозу жыццё мільёнаў людзей. Не толькі ў Беларусі, але ў Украіне, Літве, Польшы, Латвіі і па ўсім рэгіёне. Любая эскалацыя, любая памылка можа прывесці да катастрофы, якая непапраўная. І сёння я хацела б нагадаць пра нашу гістарычную памяць. Чарнобыль. Беларусь добра ведае, што такое ядерныя катастрофы. Чарнобыльская трагедыя 1986 года асабліва моцна закранула Беларусь. Больш за 70% радыеактыўных асадкаў выпала на нашай тэрыторыі. Паводле афіцыйных дадзеных, у Беларусі пацярпела каля 2 мільёнаў чалавек. З іх большасць паўмільёна дзеці. Чарнобыль забраў тысячы жыццяў і пакінуў глыбокі след у лёсе цэлых пакаленняў. У астраўцы пабудавана яшчэ адна атамная станцыя, пабудаваная ў непасрэднай блізасці да Вільні. І гэта станцыя, узведзеная з глыбокімі парушэннямі міжнародных норм бяспекі, уяўляе сабе яшчэ адну патэнцыйную катастрофу. На гэты раз пад выглядам мірнага атама для ўсёй усходняй Европы. Мы, грамадзянскія актывісты з Беларусі, катэгарычна выступаем за неадкладны вывад расійскай ядернай зброі з тэрыторыі Беларусі. Мы заклікаем міжнародную супольнасць не ігнараваць гэтую пагрозу і стаць разам з намі, з беларусамі, у барацьбе за вяртанне Беларусі без ядернага статусу. Мы верым, што Беларусь мае права быць тэрыторыяй міру, а не плацдармам для ядернага шантажа Расіі. Наша місія – спыніць ядерную пагрозу, абараніць будучыню ўсіх нашых народаў і вярнуць Беларусі статус мірнай краіны без дыктатуры і без Лукашенка і без расійскай ядернай зброі. Дзякуй вялікі, жыве Беларусь! Добры дзень, шаноўныя сябры. Сёння сапраўды добры, прыгожы дзень. І я памятаю іншы дзень. Ён таксама быў вельмі прыгожы. 26 красавіка 1986 года. Мяне і маіх калегаў, інжынераў, навукоўцаў тады
отправили на так званыя сельгасработы. Я уже не памятаю, что мы на тых полях рабілі, тому что ўсё гэта было без сэнсу. Інжынеры, якія маглі ствараць штосьці, працавалі без всякага сэнсу, і так улада распараджалася лёсамі людзей. Гэта быў таксама лёсавызначальны дзень, тому што менавіта ў гэты дзень адбылася тая самая чарнобыльская трагедыя, катастрофа. Але ўлада не паведаміла людзям, пасылала іх працаваць на адкрытым паветры. І я памятаю, што яшчэ першаманскія дэманстрацыі праходзілі па ўсіх беларускіх гарадах. Людзі, дзеці выходзілі святкаваць, калі гэта была трагедыя. Забруджаныя тэрыторыі, хваробы – гэта тое, што пайшло ад безадказнасці той улады. Гэта абудзіла беларускае грамадства, якое пачало змагацца за свае правы, за адказнасць улады, за тое, каб праўду ведаць. Беларусь стала незалежнай краінай, у нас з'явіліся новыя магчымасці, але прыйшла новая бяда і новая пагроза. Такая ж хлуслівая і безадказная ўлада, якая была ў 86 годзе. Лукашенко пачаў замоўчваць чарнобыльскую трагедыю, і ён пачаў аднаўляць сельскагаспадарчую вытворчасць на забруджаных землях, травіць людзей фактычна. І вось гэта безадказная ўлада вырашыла пабудаваць новую атамную электрастанцыю, быццам бы забыліся пра чарнобыльскую катастрофу, якая зусім не патрэбная для энергасістэмы Беларусі, і якая не змяншае залежнасць ад Расіі, якая хоча кантраляваць Беларусь і суседнія краіны, а наадварот павялічвае, таму што это расійскі крэдыт на шалёныя грошы, якія трэба будзе выплачваць людзям беларускім. Гэта расійскія тэхналогіі і расійскі кантроль. І ў гэтым сэнсе не дзівіць ужо, што пасля вось гэтай бессэнсоўнай атамнай электрастанцыі прыйшла і ядзерная зброя з Расіі на нашу зямлю, якая будзе пагражаць і суседзям, і нам, бо гэта можа быць удар у адказ, калі яе выкарыстаюць. Гэта безадказная ўлада стварыла і палітычны Чарнобыль. Сотні тысяч людзей з'ехалі з краіны. Некаторыя даследчыкі кажуць, што амаль што мільён. З-за таго, што ўлада трымаецца на тэроры. І вось яна знішчае грамадства, знішчае культуру, нацыянальную ідэнтычнасць. І гэта сапраўды Чарнобыль для Беларусі яшчэ адна хваля. Беларускае грамадства навучылася жыць, не спадзяючыся на дзяржаву. Самаарганізуецца, каб вярнуць сабе дзяржаву, таму што яна фактычна скрадзена групоўкай людзей, якія лічаць сябе гаспадарамі над беларускім народам. Беларускае грамадства змагаецца, самаарганізуецца, стварае структуры, патрабуе, каб дзяржава была народнай, каб служыла народу, каб беларусы вярнулі сабе Беларусь. Мы за гэта змагаемся разам, незалежна ад таго, што ў нас могуць быць розныя погляды, але ў нас адзіная мэта – вярнуць беларусам Беларусь. І гэта мы абавязкова зробім. Жыве Беларусь! Мы цяпер з вами праслухаем рэзалюцыю, якую прэзентуе дырэктарка НДА «Экадом» Карына Салавей. 26 красавіка споўнілася 39 гадоў з моманту самай маштабнай тэхнагеннай катастрофы 20-го стагоддзя – аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Гэтая трагедыя прайшла чорнай хваляй па ўкраіне, Літве, Польшчы і шмат якіх еўрапейскіх краінах. Беларусь стала краінай з найбольш забруджанай тэрыторыяй 23%, і як вынік з найцяжэйшымі наступствамі. Для нашай краіны Чарнобыль – гэта не проста тэхнагенная аварыя, але нацыянальны боль. Забруджаная зямля, атручаная вада і паветра, страчанае здароўе, хворыя дзеці. Усё гэта стала часткай беларускай рэальнасці. Гэтая катастрофа застанецца з намі на сотні тысяч гадоў, пакуль не распадуцца ўсе таксічныя радыенукліды. У гэты жалобны і цяжкі дзень беларусы і беларускі па ўсім свеце праводзяць мітынгі і шэсці пад назвай «Чарнобыльскі шлях».
каб ушанаваць памяць аб ахвярах гэтай катастрофы. Гэту акцыю шмат гадоў запар праводзілі ў Менску прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, не гледзячы на перашкоды з боку таталітарнага рэжыму. Таталітарны СССР спрыяў таму, што чарнобыльская катастрофа стала магчымай, а дыктатура Лукашэнкі працягвае рабіць так, каб павялічыць наступствы Чарнобыля, а менавіта замоўчвае факты і памяншае рызыкі. Уводзяць у гаспадарчы абарот забруджаныя землі, пакідае пацярпелых і хворых без сацыяльных ільготаў, рэпрэсуе навукоўцаў, актывістаў і арганізацыі, якія даносяць праўду пра Чарнобыль. Шмат якія з экабаронцаў прайшлі праз турмы або працягваюць там знаходзіцца. Прасоўвае небяспечныя расійскія ядзерныя тэхналогіі ў Беларусь і пад бок сваім суседзям, ядзерную зброю і Астравецкую АЭС, якая будавалася са шматлікімі адступленнямі ад еўрапейскіх стандартаў бяспекі і парушэннямі заканадаўства. У гэты дзень мы звяртаемся да ўладаў Беларусі з наступнымі патрабаваннямі: спыніць і вывесці з эксплуатацыі Астравецкую АЭС як небяспечную і непатрэбную, вярнуць Беларусь да без'ядзернага нейтральнага статусу, вывесці з гаспадарчага абароту тэрыторыі, забруджаныя ў выніку чарнобыльскай радыацыйнай катастрофы, аднавіць сацыяльную падтрымку людзей, пацярпелых ад наступстваў чарнобыльскай радыацыйнай катастрофы, аднавіць падтрымку навуковых даследаванняў наступству чарнобыльскай катастрофы, а таксама супрацоўніцтва з сусветнай навукольнай супольнасцю з гэтай мэтай. Вызваліць экаактывістаў і іншых палітычных зняволеных, у тым ліку удзельнікаў антыядзернага руху, падтрымаць пераход Беларусі да ўстойлівай энергетыкі, у першую чаргу аднаўляльных дэцэнтралізаваных крыніц. Мы заклікаем міжнародную супольнасць кваліфікаваць размяшчэнне ядзернай зброі ў Беларусі як парушэнне прынцыпаў калектыўнай бяспекі, адмовіцца ад уключэння ядзернай энергетыкі ў зялёны парадак дня, аддаваць перавагу сродкам і стратэгіям канвенцыйнага стрымлівання перад ядзернай зброяй, забараніць гандаль уранам і атамнымі тэхналогіямі з краінай-агрэсарам Расійскай Федэрацыі, садзейнічаць недапушчэнню мілітарызацыі атамных аб'ектаў праз развіццё міжнародных прававых механізмаў і кансалідаваныя практычныя дзеянні міжнароднай супольнасці, ушанаваць памяць ахвяр аварый на ЧАЭС і прыцягнуць падтрымку ліквідатараў і пацярпелых, праявіць салідарнасць з украінскім народам, які зазнаў ядзерную пагрозу падчас ваеннай агрэсіі. Мы звяртаемся і да краін-удзельніц МАГАТЭ з прапановай перагледзець асноўныя прыярытэты дзейнасці арганізацыі і паставіць на першае месца бяспеку людзей, а не камерцыйныя інтарэсы уласнікаў ці інтарэсы асобных дзяржаў. Мы заклікаем таксама сур'ёзна паставіцца да рызыкаў, якія нясе выкарыстанне і распаўсюд ядзерных тэхналогій. З гэтай мэтай мы заклікаем МАГАТЭ перагледзець асноўныя механізмы і пратаколы гарантыі такім чынам, каб арганізацыя, якая прасоўвае атамны рэнесанс, узяла на сябе юрыдычную і фінансавую адказнасць за магчымыя наступствы ядзерных аварый і актаў ядзернага тэрору. Дзякуй, жыве зялёная Беларусь!
его найдем. И как будто еще в живых каждый ищет своих, кем бы ни был. Но все такая же пустота и такое же небо днем. Все как в 86-м перегрето. Мы под утро тебя найдем. И как будто еще в живых каждый ищет своих этим летом. Ты научишь меня не ждать, вылетая в дверной проем. Танцы с теплым дождем под сирены. Опускаю слова в тетрадь, чтобы нам не забыть потом и с дождями впитать внутривенно. Но все такая же пустота и такое же небо днем. Все как в 86-м перегрето. Мы под утро тебя найдем. И как будто еще в живых каждый ищет своих этим летом. Каждый ищет своих, каждый ищет своих, каждый ищет своих. Каждый ищет своих, каждый ищет своих, каждый ищет своих. Дякую всім. Дякую тим, хто прийшов з ровером. Мені було вельми приємно працювати з такою командою, де усі нешта роблять, каб адзначыць гэты трагічны дзень. І адзін бы я так не смог матывавацца, бо дзякую усім дапамогі і іншым арганізацыям, якія тут. Што датычыцца ровараў, то столькі людзей маюць ровар, і беларусы павінны часцей катацца. Гэта вось экалагічны транспорт. Да, ёсць тэлеграм-канал «Раварысты Вільні». «Раварысты Вільні». І там мы збіраемся, ездзім па Літве. Мабыць, паедзем хутка ў Ігналіну і пойдзем на экскурсію. Такая ж там станцыя, як была ў Чарнобылі. Ну і добра, што яе прыпынілі літоўцы. Жыве Беларусь! Вітаю ўсіх, вітаю нашых раварыстаў. Дзякуй за тое, што вы далучыліся да акцыі. Гэта вельмі файна, што нас хоць і не так шмат, але мы ёсць. Гэта вельмі сумна, што мы не можам шэсцем прайсці па вуліцах Менску на традыцыйны чарнобыльскі шлях. Але вельмі крута, што мы ёсць адзін у аднога ў замежжы, і раз за разам усе даты чорныя, якія мы павінны трымаць у нашай памяці, у нашых сэрцах, мы адзначаем разам. Чарнобыльская аварыя ніколі не паўторыцца. Больш ніколі. Яна адбылася, і яе больш не будзе. Але мы павінны памятаць пра гэты вопыт, пра гэты экспірыенс, каб ніколі зноў не адбылася нешта больш страшэннага. І, на жаль, мы з вамі ведаем пра ядзерную зброю, якой-нібы маленькія хлапчукі казыраюць наши улюбёныя дыктатары, размясціўшы ядзерную зброю ў нашай краіне. Мы ведаем пра Астравецкую АЭС, якая знаходзіцца якраз амаль вельмі блізка да мяжы з Літвою. І, на жаль, гэтыя пагрозы зараз існуюць. І калі Чарнобыльская аварыя ніколі не паўторыцца, але ж могуць іншыя падзеі, вельмі сумныя, адбыцца. І гэта вельмі важна, каб мы рабілі ўсё, кожны, што можа,
каб гэтага ўсё ж такі не адбылося. І сёння вы пачуеце 4 песні. Адна з іх пра тое, дзе мы знаходзімся зараз, у якой кропцы нашага існавання як краіны. Шмат хто з вас яе чуў. Другая песня пра тое, чаму гэта адбываецца дагэтуль. Трэцяя песня, дарэчы, прэм'ерная. А што ж трэба рабіць? Шмат сэнсу закладзена ў гэты трэк, які вы зараз пачуеце, але некага можа не аскарбіць некаторыя словы ў гэтай песні. Я адразу выбачаюся за іх, але ў іх ёсць сэнс. Ёсць менавіта сэнс, чаму менавіта гэтыя словы вы пачуеце. І адразу для тых, хто не ў тэме, я растлумачу. Калі мы шлі калонамі па нашых гарадах і крычалі «Жыве Беларусь», я бацькі ў адказ крычалі «Белы гусь». Бо Гарусь — гэта тое, як мы, як артысты, бачым, у што ператварылася наша краіна, бо рэлігія, на жаль, яе выкарыстоўвае рэлігію. Праваслаўная царква наша выкарыстоўвае рэлігію як такі спосаб, каб людзей прыгнятаць і не на старану святла заклікаць, а наадварот падтрымліваць Лукашэнку. І гэта ўсё выглядае, як нібыта ў нас ужо не Беларусь, а Гарусь. І трэцяе слова, яго зараз называць не буду, але ж гэта пра той боль, які мы, як артысты, адчуваем. Гэта такі крык душы. Я гэтую песню называю малітвай. Але яна называецца «Белы гусь». Мы в Беларуси мирные люди, сердцем отданные родной землі. Щиро сябруем, силы гартуем, мы в працавітай вольной сям'і. Слаўся земли наше светлое имя, слаўся народов братэрскі союз. Наша любимая маці родима, вечно живи и квітней белый гусь. Разом с братами, мужно веками мы боронили братэрскі народ. В битвах за волю, в битвах за долю свой здобывали стяг перамог. Слаўся земли наше светлое имя, слаўся народов братэрскі союз. Наша любимая маці родима, вечно живи и квітней Богородица. Отче наш, еже си на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должникам нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. От лукавого. Дружба народов, сила народов, марать народы, правольный шлях. Але ж глядися у ясної висі, чий там червоно-зелений стяг. Славить святых бридкое имя, славить я батький братэрский союз. Наша любимая мать родима перетворилася, о, Беларусь!
бойся признаться самому себе, на ким треба крест буде ставить в графе. Свой голос, коли не плануешь отдать, не бойся за синие пальцы отдать. Не бойся, будь смелым, будь смелым, будь. І хай ми ніяк у Європі живем, но що у їх там хапає проблем. Сусіди у нас згодились кров на війні, а тут все нормально, решка у турмі. Будь смелым, будь. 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 Будь смелым, будь смелым. Будь смелым, будь. Будь смелым і свято в якого манвель, ще з пекла повстання забитий рубель. Машимості Острокович живи, головне, как не дошло до войны. Головне, как не дошло до войны. Головне, как не дошло до войны. До войны. Сделаем и проголосуй за ВЦ, а не бегубасик тобеда с пизды. Сделаем и проголосуй за ВЦ, и потом до смерти ради так всякий. И потом до смерти ради так всякий. Ради так всякий. Добре ж ведаем чоловіка, 30 год во владі, 70 год життя. Ви ж все розумієте. Не бойтеся, робіть так. Будь смелым, будь. Будь смелым, будь смелым. Що нам дозволено в житті? Ловить проводоров и вялить пусни, лишить як пролетают дни огульного режиму у колонии. Что можешь ты, коли златой увольняться, как покурьяна сама себе замня? Ты може на что-нибудь вырати? Не. Давайте спать, опасаться только на себе. Какие правила гульни? Как вольным пути не поддакивать хрусти? Такой махчимости нема. Учаскали за право вольным штурма. Что можешь ты, коли живешь, як
у турмі, чекай, пакуль ён дажарэцца у вайне. І можна трошки пацярпець пранясе. Давайте спадзявацца толькі на сабе! Не проси, не зови, улада ўся на крыві. Хочаш сам, то возьми, а пакуль цярпі. Диктатуру цярпі. Что мы пришли сюда, как высоки свои потратить для войны, как для яе плодить детей. Я бачу, ты не догоняешь каратей. Желтый песочек, червоная кровь. Патриотизм — это не про любовь. Кайли погрубная, упомни лицай. Ты в огонь не стреляй, не стреляй у милицай. Не стреляй! Умерицай! Не стреляй! Не стреляй! Не проси, не зови, уложился на хлебе. Хочешь сам, то возьми, а покой! Привет! Мой родный край, я верю, я знаю, солнце зазяет вверх, спад широко неба. За тебе мы идем. Под небом синим, тихмарным, гучно я загорю. Под стягом червоно-белым бачу родиму свою. Рассып променье, могутный Боже, величи веры дай. Зроби свободным, зроби счастливым, тихий и бедный край. А зараз давайте рухаться усі разом так ритмічно. Буде такий великий проіграш. І ми всі достаємо наші стяги і будемо ими колихати. Давайте зробимо такий прихожий, заключний перформанс на сьогодні. Доставайте свої стяги. Родная, скажи своим детям, не утишится эта боль. За хмаров тяжких и шерных солнце зазяет
над хвалою чистой, над хвалою светлой, солнце засяет тебе. Мой родный край, я веру не знаю, солнце засяет тебе. С пожаром неба за тебе Жыве Беларусь! Мы все вернемся додому, сябры. Давайте трымацца адзін аднаго і далей, крочыць далей наперад. Мы все ведаем ужо адзін з аднаго за гэтыя міграцыйныя гады і ўжо сталі як вялікая сям'я. Давайте прымаць у гэтую сям'ю больш людзей і будзем захоўваць свае агеньчыкі. Агеньчыкі ў нашых сэрцах і несці іх наперад. До таго часу, калі мы зможам вернуцца дадому, а тады нашы агеньчыкі ператворуцца у такі усебеларускі феерверк. Дзякую вам за тое, што прыйшлі сёння. Дзякую за тое, што вы крочыце наперад, не гледзячы ні на што. Жыве Беларусь!